Горад Бельск на Падляшшы вядомы па пісьмовых крыніцах з 13 стагоддзя, але насамрэч ягоныя пачаткі сягаюць прынамсі на 2 стагоддзі раней. Горад над ракой Белай узнік на землях яцвягаў на сутыку 3 хваляў славянскай каланізацыі – украінскай, польскай і беларускай. Належаў да Галіцка-Валынскага княства, ад 1320 году да Вялікага княства літоўскага. Падчас перамоваў пра Люблінскую унію ў 1569 годзе у складзе падляшскага ваяводства быў перададзены Польшчы. У 15-16 стагоддзях Бельск буйнейшы горад ваяводства, размешчаны на важнейшым дзяржаўным шляху, лучыўшым сталіцы кароны і Літвы, пастаянна трапляў у вір вялікай палітыкі. Магдыбургскае права атрымаў у 1495 годзе. Пасля падзелаў Рэчы Паспалітай трапіў пад Прусію, а ў 1807 годзе аддадзены Расеі ў складзе Беластоцкай вобласці. Як развіваўся горад на памежжы, як сужываліся між сабой палякі, беларусы і украінцы? Ці нешта засталося ад той полінацыянальнасці і шматкультурнасці ў сённяшнім Бельску? Запрашаем паглядзець на месцы. У самым цэнтры горада Бельска знаходзіцца гарадзішча, вакол якога у раннім сярэднявеччы з 10 стагоддзя развіваўся наш горад. Вось вуліца Замковая, там жылі рамеснікі, з другого боку Подзамче таксама. На самым гарадзішчы было месца абарончае, а вакол яго былі розныя асады. Там, дзе цэрква Прачысцінская, быў стары горад. Там таксама узвышша, на якім фармаваўся стары горад. Калі мы глядзімо тут з гары Замкавай на наш Бельск, з аднаго боку бачым рэку Белую, з другого боку рэку Любку, і яны стваралі такую водную сістэму, як натуральную абарону таго месца. Таму Бельскі замак лічыўся недаступным нават для крыжакоў. Яны у 14 стагоддзі стараліся здабываць Бельскі замак некалькі разоў, і толькі раз у 1377 годзе ім гэта ўдалося. У 15 стагоддзі Бельскі замак уже не меў якby свайго значэння стратэгічнага. Ён проста існаваў як двор бельскага старасты, а пасля гэты двор быў перанесены за раку на Галавеск. Паспяхова яшчэ развіваўся да паловы 17 стагоддзя, але яго развіццё спынілі войны, так званы шведскі патоп і тое, што за ім далей ішло. І Бельск у 1664 годзе паводле люстрацыі налічваў толькі 48 заселеных дамоў. Можна сабе ўявіць, які гэта быў упадак Бельска. І ён падымаўся з руін фактычна цэлае 18 стагоддзе. І толькі ў другой палове 18 стагоддзя, дзякуючы бельскай старашчыне Ізабелі Браніцкай, бельскім мяшчанам прадпрымальным і апошняму каралю Станіславу Аўгусту Панятоўскаму, які быў братам родным Ізабелы Браніцкай, Бельск пачаў адраджацца. І ў канцы 18 стагоддзя налічваў каля 300 дамоў. Першая ратуша ў Бельску была пабудаваная разам з наданнем гарадскіх правоў. Гэта якby сам прывілей горада. З гэта вынікаў, што мець ратушу, мець дом урада, дом рады. Ратушы першыя бельскія то былі ратушы драўляныя.
tak jak большасць горада была забудаваная драўлянымі дамамі, былі і камяніцы, і гэту ратушу, якая сёння захавалася, яна унікальная, бо гэта адзіная такой архітэктуры і так старая ратуша ў падляшскім ваяводстве. У Бельску яна пабудаваная была ў 1779 годзе па праекту Яна Сенкowskiego з дапамогай Ізабелы Браніцкай, бельскіх мяшчан на рыначнай плошчы. Хаця рынак у Бельску то не толькі плошча навакол ратуша. Стары рынак бельскі гэта цэлая вуліца вялікая, рыначная, сёння Міцкевіча. Гэта быў рынак, доўгі такі рынак, дзе гандлявалі. Гэтая ратуша прастаяла розныя ліхалецці, немцамі была замініравана ў 1944 годзе перад іх адступленнем з Бельска, так як шмат будынкаў. Але, на шчасце, савецкія сапёры, калі увайшлі ў Бельск, удалося ім разброіць гэта мініраванне, і ён ацалеў, так што маем муры, у адрозненні ад Беластоку, дзе ратуша не захавалася арыгінальна, толькі гэта рэканструкцыя. Бельск мае такі будынак. Адна з старэйшых вуліц бельскіх Дубічы, вуліца рамеснікаў, гарбароў. Тут да паловы 16 стагоддзя стаяла Воскресенская царква. Кругом гэтай царквы быў рынак, дзе рамеснікі бельскія з Дубіч збывалі свае тавары, абробленыя скуры, кажухы, боты. Гэтую царкву падчас валочнай памеры, якая праводзілася ў Бельску ў 1563 годзе, перанеслі на вуліцу Берасцейскую. Але на памятку таго, што тут была царква Воскресенская, пасля людзі паставілі невялікую часоўню, а пры ёй крыжы можна пабачыць. Гэтая бельская вуліца Дубічы я называю так крышку аналагічна да Вільні Бельскай Зарычанскай рэспублікай, таму што тут можна адчуць такі клімат бельскага старога гораду, дзе няма шуму, ёсць жывуць старыя роды мешчанскія, Антыховічы, Артышевічы, Осташевічы. Тут вось побач гэтай часовні Воскресенскай стаіць дом драўляны з 18 стагоддзя, пабудаваны мешчанамі Осташевічамі. У гэтым доме пражываў дырэктар Бельскага беларускага ліцэя Ярослаў Васільевіч Кастыцевіч. Дом захаваны в вельмі добрым стане, ён як помнік архітэктуры, так як тут на Дубічах ёсць іншыя яшчэ захаваныя дамы падобныя. Цяперашні Воскресенскі храм пабудаваны на месцы старога ў 1838 годзе з дабудаванай званіцай у 1912 годзе. І гэты храм першапачаткова быў драўляны. Толькі на пачатку 20 стагоддзя яго аблажылі цэглаю. І вось ён у такім выглядзе пасля наступных уже рэканструкцый, кансервацыі захаваны да сёння. Пры гэтым храме Воскресенскім знаходзіцца тоже сядзіба бельскага уладыкі, архіепіскапа Григорія Харкевіча, які тут з 1998 году служыць праваславным у нашым горадзе і наваколлі. У Бельску ёсць два старыя касцёлы, адзін з іх фарны нараджэння Пресвятой Дзевы Марыі, непадалёк касцёлу, будынак цяперашні з 18 стагоддзя, і з таго самага часу, друга палова 18 стагоддзя, касцёл ордэна кармелітаў, абутых. Ён пабудаваны быў пасля пажару драўлянага касцёлу пры кляштары кармеліцкім, але гэты выгляд цяперашні гэтага касцёлу, ён звязаны з перабудовамі з 19 стагоддзя, таму што
Гэты касцёл у 1805 годзе быў закрыты прускімі уладамі разам з кляштарам. Пасля была там вуніацкая царква, пасля быў праваслаўны Троіцкі сабор і ў гэтым часе пабудавалі гэтыя вежы на франтоне. Яны ў такім барочным стылі. У такім выглядзе ён пасля гэтых перабудоваў захаваўся да сёння. My znachodzimy się na starejszej cerkwie w Polsce, dzierżawianej cerkwie. Ona była pobudowana w końcu XV stulecia. Ахвярадавцą tej cerkwy była kniaginia Wassa ze swoim mężem. Początkowa ta cerkwa stajała u Bielsku na zamku. W Bielsku był zamek. I on tu niedaleko od cerkwy jest taka горка. I tam był zamek i była ta cerkwa. Potem w 1507 гоdzie królowa Polski Jelena ofiarowała cudowną ikonę Bogorodzicy. Ta ikona stała się cudotwornej. Do tej ikony przychodziło wiele mnogo ludzi. Wszystkie te cudy, które zdarali się przy ikonie, one były zapisane. Tak jak było mnogo wojen tu na Bielszczynie, te zapiski zatraciliśmy. Jeszcze w końcu XIX stulecia te zapiski były. Podczas II światowej wojny ikona znachodziła się na górnym miejscu w ołtarze. Baciuszka, nastojaciel, przeniósł tę ikonę na środzinę cerkwy. W ten moment snarad niemiecki przyleciał i uderzył cerkwę jak raz w górne miejsce. Podczas remontu my odkryli to miejsce i naprawdę tak było. Taka wyrwa 2 metry na 2 ona осталась, a ikona spasła się takim obrazem. Tak że takie cudy i zdarali z ikoną i baczycie i później. To самый старейший приход. Тут на Bielszczynie i w Polsce. I on liczyć 1000 семей. Tak że w naszym przychodzie 1000 семей razy 2 czy 3, tak że tak 2-3 tysiące ludzi. Trudno ich tak wszystkich policzyć, потому że ludzie pracują, tak jak i Białorusy pracują w Polsce, tak nasi też wyjeżdżają na Niemczech, Anglię, tak że tak trudno wszystkich policzyć. A nasi przychodzanie, to i Białorusy, to i Polaki, Ukraińcy, Ruskie, różne nacje. A Białorusów najwięcej tu. У 20 стагоддзі Бельск паспеў пабываць у 6 дзяржавах: Расійскай імперыі, нямецкім другім рэйху, міжваеннай Польскай рэспубліцы, БССР, у трэцім гітлераўскім рэйху і зноў у Польшчы. Аднак нічога не змагло перабіць магутную традыцыю сярэднявечча, калі ў Бельску сустрэліся, паразумеліся і наладзілі сумеснае жыццё 3 славянскія народы. І сёння ў Бельску надалей маюцца 3 галоўныя нацыянальныя супольнасці – палякі, беларусы і украінцы. Пасля падзення камунізму ў Польшчы вальней стала іншым нацыянальнасцям. Нацыянальныя меншасці могуць без перашкодаў і пры падтрымцы дзяржавы развіваць сваю культурную прастору і спавядаць традыцыйную рэлігію. Неяк адзін паляк, студэнт-фалькларыст з Варшаўскага універсітэту, выказаўся пра шматнацыянальнасць Падляшша. «Я ганаруся, што мая краіна мае такое культурнае багацце».